Что? Что? Ці готовы ты, каб я прастрэлю твою шарапушку? Лічыш, што стрэліш да таго, як я вышпурну цябе з гэтай галавы? Тады пачынай, правер гіпотэзу і паглядзі на вынік. Добра, я зраблю табе вампірскае кесарева, як зрабілі Эдвард і Белла. Пачакай, ты любіш прыцемкі? Так, я люблю прыцемкі, курва. Ты любіш прыцемкі? Бля, прыцемкі маё жыццё. Ты, бля, за Эдварда ці, бля, за Джейкоба? Адкажам, бля, разам. 3, 2, 1. Эдвард! Еб... Ты, бля, сцябешся? Ты, бля, сцябешся? Або гуляеш нейкую паганую гульню, або ты прама ў маёй галаве. Йоу, калі ты сказаў, што вышпурнеш мяне з гэтай галавы, я тыпу. Хочаш як штосьці, што я, бля, сказаў бы. А цяпер гэтая халера з прыцемкамі? Мы, бля, думаем аднолькава. Тады, напэўна, мы сябры. А цяпер лепшыя сябры. Лепшыя сяброў. Назаўсёды? Назаўсёды, курва. Не, не было. Не было. Так было. Это вар'яцкая гісторыя, мужик. Зашмат, хлопча. Команда Эдварда. Ну, выглядае як чарговая бандзюковая сутычка. Сюрпрыз, сюр-курва-прыз. When you pull up on 4, do it, can't do